Дваццаць 6 ліпеня з Гродна рушыла другая пешая пілігрымка ў Навагрудак, якую арганізавалі сёстры назарытанкі. Ідэя зрадзілася ўжо даўно, і я так марыла аб тым, каб была пілігрымка да сясцёр пакутніц. Для мяне, як для назарытанкі, гэта важнае. І моя мара здзейснілася. У тым годзе была добрая нагода 10-га гадавіна беатыфікацыі сясцёр, і я звярнулася да ксяндза біскупа Александра Кашкевіча з просьбай аб благаславенні на пілігрымку, атрымала яго. Маі законныя ўлады таксама далі мне благаслаўленне, і я магла з Божым благаславеннем распачаць прыгатаванне да пілігрымкі. Першая пілігрымка была як падзяка Богу за 10-ту гадавіну беатыфікацыі сясцёр пакутніц Навагрудка. Пасля супольнай малітвы пілігрымы рушылі ў напрамку азёр да месца свайго першага начлегу. Сёлета пілігрымка з Гродна налічвае 40 чалавек. Сярод пілігрымаў 6 сясцёр супольнасці сясцёр Найсвяцейшай сям'і з Назарэта. Самаму малодшаму пілігрыму 5 гадоў. У Шчучыне і Дзятлаве да пілігрымкі далучыцца яшчэ вялікая група вернікаў. На працягу 7 дзён пілігрымы будуць крочыць да месца расстрэлу 11 благаслаўлёных сясцёр-пакутніц, дзе о 4-й раніцы ў лесе будзе адпраўлена святая імша. Пілігрымка другая, і паколькі яна яшчэ маладая, яна не шматлікая, але гэта мае сваю такое хараство. Мала людзей, але тады больш людзі лепей сябе ведаюць. Канкрэтная цэль нашай пілігрымкі — малітва за сем'і і святароў, бо мучаніцы менавіта за іх аддалі сваё жыццё, за сем'і і за святароў. І таму гэта наша асноўная малітва праз каронку да сясцёр мучаніц, праз малітвы да святой сям'і, нашы назарытанскія малітвы мы амальваем кожны дзень гэтыя сем'і. Таксама кожны дзень у нас у нашых спеўнічках надрукавана Слова Божае на кожны дзень, і кожны дзень мы разважаем гэта Слова Божае. Мы хочам жыць Словам Божым і ісці з Божым Словам. Цікавым таксама з'яўляецца начлег на Нёмане. Адзін дзень у пілігрымцы мы начуем у палатках на Нёмане. Калі я убачыла тое месца, гэта былі дубы на беразе Нёмана, я подумала аб сустрэчы Абрахама з-пад дубамі Мамры з Богам. І там на Нёмане, там пад тымі дубамі таксама ёсць сустрэча з Богом. У нас адарацца на свяцейшых сакрамента. З бліжэйшага касцёла прывозім на свяцейшы сакрамент і адаруем там Пана, выстаўленага ў святых дарах. І гэта тоже мае такі свой урок. Таксама і малітва адарацыі ў касцёлах ёсць, і вогнішча ёсць. Гэта кожны дзень мае свае асаблівыя, яны не паўтараюцца, не паўторныя дні. Гэта глубокае такое духоўнае перажыванне, і я цешуся ў гэтым моманце, што магу людзям больш расказаць пра ахвяру сясцёр, а таксама гэтая малітва, яна таксама і прыбліжае нанова да сясцёр, бо так здаецца, гэта гераічны чын, а гераічны чын, здаецца, што это былі героі, як паглядзіш глыбей, гэта былі звычайныя людзі, такія як кожны з нас, і яны сёстры мелі такія самыя страхі, як кожны з нас, і яны як бы дазваляюць мне таго, чаго я баюся ў жыцці, паглядзець як з верай, глыбей на гэта паглядзець. І у гэтай пілігрымкі я таксама і для сябе чэрпаю веру. Магу сабой таксама дзяліцца іншымі, даць гэту частінку Назарэта іншым людзям. Гэта так для мяне такое сведчанне аб Назарэце. Мы спадзяемся, што ў наступным годзе пілігрымка будзе больш шматлікай. Добра было, каб паломнічалі цэлыя сем'і, таму што благаславёныя сёстры апекаваліся імі, маліліся за іх і аддалі за іх сваё жыццё.